Брэсцкі стадыён «Будаўнік» традыцыйна сабраў каманды з трох краін – Беларусі, Расіі і Украіны. Аднак склад усё ж змяніўся. Сёння каманд 6 замест звычайных чатырох. Яны ўпершыню былі падзеленыя на групы. Что мы ждем от соревнований? Ну, мы ждем, конечно, во-первых, красивой игры. Во-вторых, чтобы наши главные тренеры всех команд посмотрели на состояние своих игроков, потому что впереди еще много ответственных игр. У нас еще чемпионат Республики Беларуси впереди, у нас еще Суперкубок Беларуси, у нас еще международные турниры в этом году. Команды готовятся, и это как один из этапов подготовки к этим ответственным соревнованиям. На поле «Будаўніка» ўпершыню выйшлі тры каманды – Гомеля, Коростенско-Бердычевский политехник, а таксама каманда юнацтва, маладое пакаленне брэсцкіх спартсменаў. Мы надеемся, что вот скоро, через 2-3 года подрастет наша молодежь, поучаствует вот в таких турнирах, соревнованиях, наберется опыта. Я думаю, что через вот 2-3 года мы Минску будем давать бой. Каманда «Будаўніка» за сваю гісторыю 18 разоў станавілася чэмпіёнам краіны і 15 разоў уладальніцай Кубка Беларусі. У гэтым годзе яны другія. Фанаты вераць, гэта часова. Хутка ў скарбонцы ўзнагарод каманды зноў прыбудзе. А пяты міжнародны турнір па хакеі на траве будзе доўжыцца да 12 жніўня.